Вядомая рэгіянальная гандлёвая сетка «Віцебскія прадукты» становіцца на шлях адраджэння. Непасрэдны ўдзел у лёсе гандлёвага прадпрыемства прыняў аблвыканкам. Згодна з яго рашэннем, увесь дзяржаўны пакет акцый перададзены з гарадской у абласную ўласнасць. Функцыі кіравання ўзяло на сябе адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск мяса-малпрам», якое ўваходзіць у структуру віцебскага канцэрна «Мяса-малочныя прадукты». Гэта дазволіць віцебскім прадуктам аднавіць паўнацэнную работу магазінаў, а іх у абласным центры зараз 29, разлічыцца з пастаўшчыкамі і вытворцамі, рэанімаваць рэпутацыю надзейнага партнёра і паступова развівацца. Аналіз дзейнасці новай кіруючай каманды будзе дадзены па выніках 4-го квартала бягучага года. Сегодня это уже все реанимируется, полки магазина заполняются, люди готовы работать с той стороны, готовы поставлять продукцию, если им с нашей стороны, если мы будем исполнять свои обязательства в части расчетов за поставленную ими же продукцию. Уже в магазине проходят акции. Сыр сегодня у нас там на старые деньги 79 тысяч стоит, яйцо куриное 1С там тоже стоит там 17 тысяч. Все хотят видеть в лице витебских продуктов хороших партнеров, надежных партнеров. Перазагрузка гандлёвай сеткі «Віцебскія прадукты» пачнецца з магазіна нумар 12, што на праспекце Фрунзе. З заўтрашняга дня з адноўленым асартыментам ён будзе чакаць сваіх пакупнікоў і гатовы радаваць іх зніжкамі.